ручні. Сапраўды. Яго можна закруціць. Ой, што вы, дзяўчынкі, не закручвайце, а пакладзіце, калі ласка, сюды ручнік. Пасля пэўнага рытуалу ці то пэўнага свята нашы продкі закручвалі ручнік вось у такі світак, які нагадваў старажытны пергамент, у якім была інфармацыя. Якая інфармацыя? А інфармацыя распавядала пра жыццё, пра побыт, пра культуру народа. А Да? мы это прачытаем. А мы можам гэта прачытаць і на нашым ручніку. Паглядзі, калі ласка, колькі тут зашыфравана ўсялякіх вобразаў сімвалаў. Вось і зямля, вось і сонейка, вось і прырода. А дарэчы, дзяўчынкі, пра гэта распавядае наша дзяржаўная сімволіка. Герб і сцяг. А пра герб і сцяг, пра дзяржаўную сімволіку і наогул пра культуру вы можаце прачытаць у бібліятэцы. Ідзіце, калі ласка, туды. І чым хутчэй, тым лепш. Вы прыйшлі ў бібліятэку, каб даведацца, чаму так выглядае герб нашай краіны. Так? Кожная дэталь мае важнае значэнне. Зялёны контур нашай краіны у залатых промнях узыходзячага сонца гаворыць аб тым, што ў нас лясы самыя зялёныя, крыніцы ў нас самыя чыстыя, а лугі нашы самыя духмяныя. Сонейка грэе, даруе цяпло, зямля корміць і лечыць, а кветкі ільну і канюшыны сімвалізуюць працу чалавека і цесную сувязь з прыродай. А каласкі, залатыя спелыя каласкі паказваюць плод чалавечай працы і зварот да моладзі, каб вы былі шчырымі, добрымі, працавітымі і шчаслівымі.